Вітанне ўсім, шаноўнае спадарства! На мінулым тыдні ў віле Дацыюша адбыўся фестываль культуры ў эміграцыі. Беларуская дыяспара Кракава зарганізавала шэраг фантастычных івентаў на працягу 2 дзён. Кніжны кірмаш беларускай літаратуры такіх выдавецтваў, як Гутенберг, Камунікат і Погранічча. Тэатральная пастаноўка маленькага прынца ў выкананні гурту «Дзеці суседзяў». Сустрэчы са Святланай Ціханаўскай, Алінай Коўшык ды Владзімірам Арловым. Гэта толькі невялікая частка праграмы, которая адбылася ў чароўных мурах рэнесансовай віллы. Але сэрца маё даўно скрала традыцыйная беларуская культура, таму няцяжка здагадацца, хто трапіў у цэнтр увагі на гэтым мерапрыемстве. Узрадуйся, бяроза, узрадуйся, белая. Мы к тебе идем, ганки ведь, мы к тебе идем, ганки ведь. Всіх святих до себе звав, то-то-то, звала купала Іллю, то-то-то, ти прийди до нас, Ілля, то-то-то, ти прийди до куполя, то-то-то, я марша закупала, то-то-то, в эту ночь что мне не спать, то-то-то.
и не раз